Раніцай, раніцай, рана, раненька, ледзь сонца ўзыдзе. Я хацеў да ўзлеску вобмегам злятаць, там чаромхі абярэмак наламаць і з той белай, з той духмянай чаромкай заявіцца нібы ў казцы чароўнай, прама к тераму каханай маёй, палажыць на падаконніку ёй, ды ўяўляць пасля ўвесь дзень, як яна, абачнуўшыся, падыдзе да акна і пры маці, застыдаўшыся няўзнак, скажа: «Глянь, ізноў тут быў той дзівак, не хапала ў хаце гэтага смецця». А сама ў белапенную квецень будзе твар заружавелы туліць, каб на шчоках той пажар патушыць. Але раніцы не было, але сонца ў той дзень для мяне не ўзышло, не прынёс я з узлеску чаромхі духмянай і не ведаю нават, што стала з каханай. Ці ляжыць на пагорку зямлі ў сырой, дзе шыпшыннік буяе, ці самотнай і хворай жанчынай старой горкі век дажывае.